Вітаємо вас. Це «Безвіз», програма, у якій ми без цензури та без кордонів обговорюємо важливі для наших країн теми. Вітав Цівчик. І Тетяна Іванська, господарства, сябры, друзі, вітаю так само сердечна. Дякую, што глядзіце нас, у тым ліку на YouTube-канале Белсат Лайф, ставіце свае ўпадабанні, пішыце каментары. Але таксама заклікаю памятаць пра бяспеку, бо ведаем, што робіцца ў Беларусі. Сёння ж у нас вельмі, на мою думку, цікавая і патрэбная праграма, якая адлюстроўвае ўвогуле сутнасць, навошта ёсць бязвіз, для таго, каб не было такіх нейкіх ментальных межаў між нашымі народамі. І гэта ідэя дастаткова старая, можа нават у больш шырокім кантэксце, калі глядзім увогуле на наш рэгіён цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. Я б, ти знаєш, сказала, не просто стара ідея, а вона ось... Та ідея, якась така первоначальна, є таке російське слово, вона весь час актуальна, але ніяк не може розвинутися до кінця, до якогось такого свого фінального проєкту, але ми над цим усі дуже активно працюємо. Господарство, як ви могли зрозуміти, ми сьогодні говоримо про міжмор'я, інтермаріум. У Білорусі так само відома ідея Балто-Чорноморської супольності. Давайте поглядимо, як на нашій айчині розвивалася ця ідея. Балто-чарнаморская супольнасць – палітычная традыцыя нашага рэгіёну. Каўрус элітаў, народаў, аб'яднаных агульнай пагрозай. Найбольш яскрава ў часы Вялікага княства літоўскага, рускага і жамойцкага. Спачатку была ўсходняя пагроза Арды, потым Масквы, а на захадзе пагроза ад нямецкіх крыжакоў. Пазней, калі Вялікае княства пайшло на унію з Польшчай, з'явілася яшчэ больш шырокае дзяржаўнае аб'яднанне – Рэч Паспалітая, якая праіснавала да канца 18 стагоддзя, аж пакуль ворагі з усходу і захаду не разарвалі нас на кавалкі. Стагоддзе 19 поўніцца збройнымі паўстаннямі за адраджэнне дзяржаўнасці Вялікага княства і Рэчы Паспалітай. У барацьбе выкрышталізоўвалася ідэя сучаснай незалежнай Беларусі. Але пра лучнасць народаў у змаганні з ворагам ніхто не забываўся. Нават у 20 стагоддзі менавіта беларусы ўздымалі пытанне аб аднаўленні Вялікага княства літоўскага як канфедэрацыі дзяржаваў. А ўлетку 1916 года Беларускі народны камітэт на чале з Антонам Луцкевічам прапанаваў больш шырокую канцэпцыю злучаных штатаў – Беларусі, Літвы, Латвіі ды Украіны. У новым вымярэнні ідэю Балта-Чарнаморскай супольнасці напрыканцы 20 стагоддзя высока ўзняў Беларускі народны фронт на чале з Зянонам Пазняком. Эканамічным уцелаўленнем канцэпцыі мог стаць нафтагазавы калектар, які б перанакіраваў вуглевадародныя патокі на вось поўнач-поўдзень і выключыў бы магчымасць энергетычнага шантажу краінаў рэгіёну з боку Расіі. Цяпер краіны Балтыі ўжо знаходзяцца ў НАТО і Еўразвязе. Украіна збройна змагаецца за незалежнасць і таксама імкнецца ў заходнія структуры. У межах Еўразвязу існуе нефармальны клуб пашыранага міжмор'я Трохмор'я, заініцыяванага Польшчай і Харватыяй. Трэцяе мора тут адрыятычнае. Міністры замежных справаў Польшчы, Літвы і Украіны часам сустракаюцца ў фармаце люблінскага трыкутніка. Ужо 10 гадоў існуе літоўска-польска-украінская брыгада імя гетмана Канстанціна Астроўскага, таго самага пераможцы ў бітве пад Оршай. Міжмор'я існуе ў канцэпцыях беларускіх палітыкаў. У прыватнасці пра Балто-Чарнаморскую супольнасць не раз выказваўся палітвязень Павел Северынец. Але пакуль на нашай радзіме пануе прамаскоўскі рэжым, а таму наша дзяржава не далучаная да рэгіянальных ініцыятываў вольных народаў. А цяпер, спадарства, я хацеў бы запрасіць у нашу размову вельмі важнага госця, кіраўнік, лідар руху «Вольная Беларусь», таксама кіраўнік нашага нацыянальнага адраджэння, калі Беларусь здабывала сваю незалежнасць у 91 годзе. З намі на сувязі Зянон Пазняк. Вітаю вас, спадар Зянон. Добрый дзень. Ведаю, што ў 90-е гады, калі вы былі ў парламенце беларускім, ідэя Балта-Чарнаморскай супольнасці была, ну, скажам так, вельмі сур'ёзна абмеркаваная адраджэнцамі. Але ці мела яна водгук у прадстаўнікоў іншых краінаў, у краінаў Балтыі і ва Ўкраіне? Ситуация была такая, эта идея у меня з'явилася ў пачатку 90-го года, і адразу ж яна была агучана і створана канферэнцыя. 26 красавіка адбылася канферэнцыя па Балта-Чарнаморскай супольнасці. Прысутнічалі украінцы, прысутнічала Малдова, дарэчы, літвісы і прысутнічалі латышы. Вот эта конференция заклала основы идеологичные,
был друг по этому поводу, и страшенная реакция с боку коммунистичной Москвы. Они просто ошалели. И они одразу зразумели, чим гэта ім пагражае. І вот на працягу ўсяго 90-го года эта ідэя развівалася. Я мушу сказаць, што тут я не арыгінал. Яшчэ ў 1916 годзе на сходзе нацыянальнасцяў, ці дакладней на канферэнцыі нацыянальнасцяў у Лазане выступалі беларускія прадстаўнікі, у прыватнасці Луцкевіча. Яны агучвалі гэтую ідэю, каб адрадзіць вось такую супольнасць, якая была пры Вялікім княстве ад Балтыйскага да Чорнага мора. Ну і вот у 90-м годзе мы гэту ідэю паднялі, што называецца, на гару. Ну і адразу нас зразумела Москва. Яны адразу зразумелі небяспеку. А што это за небяспека? Ну, это зразумела, што мяняецца напрамак ресурсаў паміж Балтыйскім і Чорным морам, што гэта ўзнікае кардон для Расіі супраць Еўропы, і што гэтая супольнасць будзе самаісная. Яна можа існаваць сама па сабе. І ў становішчы эканамічным, і ў становішчы энергетычным. Таму што фактычна можна пазбавіцца было ад расійскай нафты, ад расійскага газу. Адкрытыя парты Чорнага мора, адкрытыя парты Балтыйскага мора. І ўсё, мы з усім светам камунікуем, мы пераналаджваем нашыя потокі энергетычныя, рэсурсныя. Гэта даволі проста было. Скажем, у 92-м годзе ўзнікла ідэя балта-чорнаморскага калектара. Так вот, для гэтага трэба было толькі пракласці 110 кіламетраў трубы па Беларусі. А так уся сістэма ўжо практычна гатова. І мы спатыкаліся тады у Менску, і прадстаўнікі Украіны, і Латвіі, і прынялі рашэнне прыступаць да будаўніцтва, да праектнага будаўніцтва гэтага калектара. І вот тут я павінен сказаць ізноў цікавую рэч, не цікавую, а трагічную. Ад Украіны быў прызначаны чалавек, які быў намеснікам Чарнавола, Михайло Байчишин. Ён павінен быў курыраваць эту праблему калектара. Яго былі ўсе дакументы, мы супрацоўнічалі. І супрацоўніцтва перапынілася такім чынам, што у 93-м годзе Михайло Байчишин знік бясследна з усімі дакументамі. І па сённяшні дзень невядома, што з ім сталася. Ну, вядома, што з ім сталася. Яго знішчыла Москва. Зразумела. Вот такая гісторыя. Так што гэтая ідэя, яна актуальна ўвесь час, пакуль існуе вольная Украіна, вольная Беларусь, Балты і пакуль існуе расійская імперія. Вот гэта вельмі важна для ўсходняй Еўропы, таму што ёсць праблемы і з заходняй Еўропай, і з еўразвязам. Вот, а калі будзе такая супольнасць ад Балтыйскага да Чорнага мора, яна будзе самаіснай. Яна будзе дастаткова магутная і палітычна, і эканамічная, і будзе пэўнай ступені, ну, не то што альтэрнатыва, але яна будзе самастойная ад еўразвяза. І еўразвяз гэта цудоўна разумее. Гэту ідэю вельмі напружана ўспрынялі ў еўразвязе, асабліва немцы. Таму мы павінны разумець, што наш лёс, наша будучыня залежыць ад нас. Пане Зенон, я хотіла одразу у вас уточнити і запитати, от на вашу думку, а чому, ну тому що виглядає так, що Євросоюз, він переживає, щоб не був створений ось цей Балто-Чорноморський союз, але так само Євросоюз десь боїться Москви. От що для нього страшніше, щоб Москва зникла, чи щоб не було ось цього Балто-Чорноморського союзу? Тому що, ну, здається, що він і цього боїться, і цього боїться. Що для нього важливіше? І чому він все ж таки, ну, виглядає на те, що більше боїться Москви? Ну, це Москва, це Росія, це одна країна, та? Європа – це об'єднані багато різних країн, і все рівно є певний страх перед Москвою. Чому так? Ну, тому що вони самі не ведають, чого вони бояться. Їм страшна Москва,
А з другого боку, ім хочеться, каб эта Москва потым засталася, і быў бы ім танны газ і танная нафта, асабліва немцам. Яны не хочуць спыніць тыя сувязі, якія існуюць, якія існавалі ўвесь час. І таму вони самі не ведаюць, што яны хочуць. І мы ж бачым усю іх палітыку ў адносінах да Ўкраіны зараз. Гэта звязана з тым, што няма канкрэтнай адзінай стратэгіі. Ці яны ўсё ж такі будуць з Мордарам, з Расіяй ваяваць і паставіць пытанне, каб яе знішчыць, ці яны самі не ведаюць, што яны хочуць. Вот гэта ўсё пытанне, вот уся справа ў тым, што там няма канкрэтнай стратэгіі, няма палітыкі ў адносінах да Расіі, ў адносінах да Ўкраіны. Яны не ведаюць, што рабіць. І яны вінаваты ў тым, што гэтая вайна цягнецца так доўга, таму што яна магла быць вырашана ў 22-м годзе, каб нормальное было бачанне перспектывы. У іх этого няма. І таму яны не ведаюць, што рабіць. А мы павінны ведаць, што рабіць. Наша будучыня ў нашым адзінстве. І трэба зразумець яшчэ, што было ў старажытнасці. У сярэднія векі было вялікае княства літоўскае ад Балтыйскага да Чорнага мора. Это балтыйскія краіны былі, Літва, это Беларусь, гэта Украіна. І што рабіла Расія і што рабіў Захад, прыватнасці немцы, две нямецкія імперіі. Вся палітыка была накіравана да тое, каб знішчыць вялікае княства. Яны это зрабілі. Яны разарвалі па частках. І вот наша задача зараз вярнуць наше адзінства на новым узроўні, на нацыянальным узроўні, бо вялікае княства дала палітычная дзяржава. А зараз утварыліся 3 нацыі: краіна, Беларусь, Літва. І вот на гэтым узроўні трэба зрабіць нашу супольнасць. Гэта усходнееўрапейская сіла. У нас культура другая, у нас традыцыі другія, у нас ментальнасць другая, чым на Захадзе. І Захад недзе сёмым пачуццём, там у 5 гэта разумее, што гэта будзе пэўная для іх канкурэнцыя. Яны ўжо прывыклі жыць у камфорце, жыць у тых умовах, якія ўтварыліся, а тут трэба будзе нешта думаць. Таму трэба разумець, што вялікіх прыхільнікаў з боку Захада для гэтай ідэі няма і не будзе. А што датычыць Расіі, то тут і мовы няма. Калі Расія ў нейкай ступені застанецца, не ведаем, у якой часовай, допустим, то гэтая супольнасць абавязковая. Абавязковая. Калі Расія разваліцца на часткі, эта супольнасць таксама патрэбна, таму што яна дае нам перспектыву, бо агульным канкурэнтам стане Еўразвяз, эканамічным асабліва. Яна дае нам перспектыву стварэння свайго дабрабыту, сваёй культуры, сваёй палітычнай бяспекі. Это вельмі важна. Таму з усіх пунктаў гледжання гэта вельмі хорошая ідэя, якую трэба мець на ўвазе. І яшчэ адзін момент, я думаю, вы мне зададзіце пытанне, но я ўжо скажу сам. Справа ў тым, што калі гэтыя канферэнцыі пачаліся, была яшчэ 3-я канферэнцыя, прысутнічалі палякі тады ад салідарнасці, вельмі прыхільна з польскага боку адносяцца да гэтага. І тут ужо появілася такая ідэя, што ўжо тут і на Румынію, і на Сербію, боже мой, ўжо тут такое мензіможа будзе. Нічого з гэтага не атрымаецца. Атрымаецца толькі балта-чарнаморская супольнасць, тое, што было пад вялікім княствам. Калі, скажем, да гэтай ідэі далучыць Польшчу, то павінна быць вельмі вялікая праца. Па-першае, я думаю, першы закон, які павінен быць прыняты, агульны для ўсіх, палажэнне, закон аб дедамінацыі. Ні адна краіна не можа праводзіць дамінацыйную палітыку. Іначай нічого не будзе. А так, як развалілася Рэч Паспалітая. Мы ведаем, чаму яна развалілася. Так вот, першая засцярога павінна быць такая. Поўная свабода, забеспячэнне правоў, эканамічных, палітычных. Вялікае княства показало, што это магчыма. Так што, я думаю, у той ідэі, якую мы прапановваем, Народны фронт, гэта ідэя цалкам ажыццявімая. Трэба за яе змагацца.
Спадару Зяноне, вось вы згадалі акурат пра Польшчу. Мы ведаем, што ў Польшчы таксама на ўзроўні прэзідэнта Анджэя Дуды таксама былі сустрэчы краінаў так званага Трымор'я. То бок тут не толькі Балтыйскае мора ці Чорнае, але таксама яшчэ і Адрыятычнае. Гэта тое, што вось вы казалі, што яны далучалі больш шырокі шэраг гэтых розных краінаў цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. І разам з тым мы бачым, што Польшча не супрацьпастаўляе гэты праект еўрапейскаму звязу, хутчэй супрацьпастаўляе нейкім, можа, цэнтрам сілы ўнутры еўрапейскага звязу. На вашу думку, ці таксама балтыка-чарнаморская супольнасць, улічваючы тое, што афіцыйная Вільня таксама цяпер у еўрапейскім звязе і Украіна імкнецца ў еўрапейскі звяз, ці гэта мае быць нейкае супрацьпастаўленне еўрапейскаму звязу, ці мы не можам неяк арганічна спалучыць гэтыя два аб'яднанні, проста што балтыка-чарнаморская супольнасць гэта вось будзе супольнасць краінаў на ўсходзе еўрапейскага звязу? У розуме можна арганічна спалучаць усё, а практыка паказвае, што ідэя трохмор'я неажыццявіма. Яна не будзе. У ідэі трохмор'я там і Венгрыя, там і Румынія, там і Сербія, там і Косово. Вы што, панове? Это абсалютна нереальная рэч. І з гэтага нічого не будзе, акрамя ў гэтым няма ніякай патрэбы. Таму што гэтыя вобласці, гэтыя краіны, яны гістарычна не звязаныя між сабой, ні культурнымі, там, ні нейкія эканамічнымі пытаннямі. Таму гэта абсалютна ідэя такая, тэарэтычная, цягненая, нічым не абрунтаваная. І лічу, што не трэба на это сур'ёзна звяртаць увагу, бо нічога з гэтага не атрымаецца. Паўтараю, атрымаецца толькі балта-чарнаморская супольнасць, калі мы за гэта возьмемся. Тут усё гатова. У тым ліку і гістарычны аспект, і геаграфічны, што вельмі важна, і эканамічны. А пытанне з Польшчай, так, я думаю, Польшча можа быць як краіна, але ўзнікне шмат праблем, таму што Польшча вельмі глыбока зараз знаходзіцца ў еўразвязе. Ёй карысна быць у еўразвязе, яна разумее тыя выгады, якія ёсць. Потым ёсць яшчэ ментальныя пытанні, палітычныя, якія зноў жа ідуць з гісторыі. Таму што не можна дапусціць такога паміж у гэтым двумор'і, в гэтым супольнасці, паміж двума краінамі вялікімі, бо найбольшая будзе Украіна і Польшча. Пачалася б канкурэнцыя палітычная. Што было ў Рэчы Паспалітай? Все, гэта ўсё разваліваецца. А калі будзе яшчэ Расія імперская існаваць, то канцы. Уся агентура, ўсё будзе кінута сюды, і будуць, скажуць, гайдаць эту лодку. Это трэба разумець. Это элементарныя рэчы. У палітыцы ёсць такія рэчы, як табліца множання. Просто трэба ведаць это. А гэта я паўтараю. Гэта ідэя трохмор'я, яна абсалютна пустая. Пане Зеноне, коли ми говоримо про ось міжмор'я, про інтермаріум та про ці ідеї, вони ж справді почалися ще коли була Річ Посполита, потім її і Чорновіл справді її просував, і Кучма навіть щось підписував, але знову ж таки це не пішло далі ідеї, це не пішло далі підписаних паперів, тому що завжди стояла Росія, яка була проти, і десь Європа не розуміла, що це ми хочемо зробити. Дивлячись на зараз, дивлячись на Україну, яка захищається від Росії, яка веде війну, чи ви бачите можливість саме зараз створити ось цей союз? І тоді питання, а хто буде підписувати документи зі сторони Білорусі? Саме зараз нема такої можливості. По-перше, Білорусь під окупацією, а диктатор Лукашенко – это здрадник народа, який проводить московську політику і знищає народ. То, що він зараз витворяє, там войски, учені, і там погрожає, що нікуди там нападе, нікуди він не нападе. Це все рихтується для знищення власного народу. От ці речі треба розуміти. Тому, покуль не буде знищений Мордор, ця ідея не може ажыццявіцца. Першая задача палітычная, геапалітычная, Россия павінна быць разбурана. Этот Мордор павінен быць знішчаны. Калі гэта адбудзецца, тады адбудзецца і балта-чарнаморская супольнасць. А пакуль што, Мордор жа самы асноўны вораг гэта. Ён жа змагаецца супроць гэтай супольнасці, якая яшчэ не ўтварылася. Ён жа захапіў Беларусь. Ён жа змагаецца з Украінай, вайну пачаў. Ён жа пагражае Прыбалтыцы.
всей Европы. В этом же сутность. Он же хочет вернуть, они же открыто кажут, вернуть Балтию, вернуть Беларусь, ну і вернуть Україну, все як було. А потім питання вже буде об былой варшаўскай гэтай договоры і так далее. Таму гэта ідэя, пакуль не скончана вайна, і пакуль не будзе перамога Украіны, і пакуль не будзе разбураны Мордор, і ажыццявіць немагчыма. Але чи треба зараз над цим, власне, працювати, напрацьовувати вже якісь інституції, вести дипломатичні перемовини, підписувати якісь документи, щоб коли Росія капітулює, коли Україна переможе, щоб це швидше стало реальністю, щоб це швидше стало дійсністю. Не тоді лише сідати за стіл перемовин, а зараз вже розробляти статути, підписувати якісь устави. Правильно, это правильная думка. Зараз, пакуль ідзе барацьба, трэба, каб гэтая ідэя апанавала розум і апанавала сэрцы. Трэба пра гэтую ідэю гаварыць, трэба яе абмяркоўваць, трэба рабіць праекты на будучыню, і палітычныя, эканамічныя, нават некія праекты пэўных законаў агульных, якія павінны быць, як будзе ўсё выглядаць. Пра гэта трэба думаць і гаварыць. Гэта ідэя, гэта ідэал, якая як зорка павінна свяціць. Гэта будзе лягчэй у барацьбе з маскоўцамі. Таму гэта абсалютна правільна, што гэтым зараз не проста так пагаварылі, ну і ўсё, а трэба развіваць і палітычна, ідэалагічна, ствараць нейкія дакументы, ствараць сімпозіумы, спатыкацца, гаварыць аб будучыні нашых нацый. Таму што барацьба ідзе з Мордарам усей усходняй Еўропы. Яна ўжо пагражае і пры Балтыцы, Беларусі, но на Украіну ўзяла на сябе ўвесь удар. Ну як узяла? Яны напалі на Украіну. Так вот, гэта правільная думка. Пра гэта трэба гаварыць як пра той ідэал, які чакае ўсходняя Еўропа, калі Мордар будзе пакананы. Спадар Жаноне, вось вы гаворыце пра тое, што гэтая ідэя павінна перамагчы ў галовах, але разам з тым, трэба гэта таксама адкрыта прызнаць, што ёсць вельмі моцныя і часта не зусім маргінальныя такія антыбеларускія галасы і з Літоўскай рэспублікі, і, на жаль, з Украіны. І яны працуюць на распальванне пэўнай варажнечы аб тым, каб Беларусі ўвогуле не было, каб яе не было ў нейкіх такіх, скажем так, супольных каштоўнасных аб'яднаннях. Вось пытанне, як з гэтым змагацца і як пераконваць таксама нашых суседзяў да таго, што ўсё ж такі беларусы гэта таксама людзі той самай цывілізацыі, што і яны. Значыць, у палітыцы вельмі важна разумець сутнасць, адкуль ідуць з'явы. Не метастазы абмяркоўваць, а абмяркоўваць саму онкалогію. Тое, што адбываецца ў Літве, тое, што там всякие маргіналы вылезлі, там всякие гопнікі, пачынаюць там гаварыць, што там беларусы ворагі, ліцвінізм, так хочуць захапіць Вільню, всякую чепуху. Слухайце, не з імі, не з гопнікамі трэба гаварыць. Гэта гібридная вайна, у аснове якой руская агентура. Гэта расейская вайна. У Украіны там же тысячи агентаў. Ну, это ж вядома, гэта ж уся прапаганда, ўсё ідзе там. І гэта сур'ёзна. Это вельмі сур'ёзна, бо зараз інтэрнэт, зараз вельмі на людзей уплывае інфармацыя. Яшчэ 30 гадоў назад такого не было. Было там одно тэлебачанне, якое ўплывало. Цяпер інтэрнэт. Теперь кожны гопнік, кожны дурань можа стварыць свой блог, вылезці і свае вар'яцкія ідэі гаварыць. І частка людзей будзе это слухаць і будзе пакасціць ему мозги. А калі на гэтых усіх блогах усюды працуе агентура, а это ж так ёсць, это ж уже давно зроблена, эта фабрика ў Расіі уже 10 гадоў, мы ж ведаем это все. Яны працуюць на гэтым. І вот гэтая агентура, прытым зараз, маючы такую інфармацыйную магчымасць, вялікую ролю іграюць агенты ўплыву. Не трэба мець такіх агентаў, як Дмітрий Кісельоў, дзе ён там, на украінскім тэлебачанні, не знаю, дзе ён зараз ёсць. Не трэба гэтага мець. Просто агентура працуе вот такім чынам. І вот гэта мы бачым у Літве. Вот гэта бачым. Раптам это ўспыхнула пытанне, і, значыць, тут ніякого ліцвінізму няма, глупасці это все. Уже они, до речі, самі признали, що нема ніякої організації, що яны говорять, вот эта агентура, що полк Каліновського на Україні створено Лукашенком для того, каб напасти на Литву. Это шизофрения. Но гэта люди ж, глупости люди успрымаюць лепш, чым правду. Ну, ж вядома, это ж Геббельс ведаў, на гэтым усю свою пропаганду будаваў.
Так вот, треба разуметь, что то, что мы бачим, вот это вот проявление у всех это метастазы. Так, пане Основа Зіновій, гибридной войны – это Мордред, Россия. Это Так. их спецслужбы. тримати мозок в холоді, мислити логічно, аналітично та розуміти, що ворог Росія. Дякуємо вам дуже за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Вялікі вам дзякуй, спадару Зяноне, дзякуй таксама за вашу працу. Ось гэта ідэя супрацы народаў нашага рэгіёну, яна сапраўды праз стагоддзі як бы рэалізоўвалася, і цяпер бачым, што яна вельмі патрэбная, што гэта не толькі гісторыя, але і сучаснасць, гэтая вось супраца на лініі Вільня, Менск, Кіеў. Я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі, калі наша Беларусь будзе вольная, што мы вось будзем у гэтай такой сям'і народаў. Давайте тепер подивимося на те, як ось ця ідея проговорювалася і народжувалася, потім десь про неї забувалося в Україні, про цей шлях. Ідея утворення Альянсу держав Міжмор'я або Інтермаріум була запропонована ще у 18 столітті. Пізніше об'єднати країни між Балтійським та Чорними морями заради безпеки пропонували і Юзеф Пільсудський, і В'ячеслав Чорновіл. Це був засіб убезпечити не лише Польщу, а й Європу від російської експансії. Одним із перших авторів проєкту Міжмор'я в Україні став одеський громадський діяч Юрій Липа. Особливу роль у цьому об'єднанні він відвів Одеському Причорномор'ю, яке мало стати головним південним форпостом співдружності. Наприкінці 19-го і на початку 20-го століття найпопулярнішим баченням Союзу було уявлення його як вільної федерації держав. Однак в українській концепції це означало демократизацію та переформатування Російської імперії або створення нової федерації, в основі якої була б Україна. Також українське уявлення про регіональне управління часто було орієнтовано на південь і охоплювало і Кавказькі держави, а також Румунію, Болгарію та Туреччину. Після розпаду Радянського Союзу Польща і Україна продовжили будувати свої бачення регіональної співпраці окремо. Наприкінці 90-х років президент України Леонід Кучма спробував реалізувати геополітичний потенціал Балто-Чорноморської осі без Польщі. Він провів конференцію у Ялті у вересні 99-го, яка завершилась закликом створити міжурядову організацію, що об'єднала б регіональні держави від Скандинавії до Середземномор'я. Однак це залишилося лише голосним закликом. Тоді представники країн Балтійського моря виявили зацікавлену стриманість, а Росія була категорично проти. За останнє десятиліття ця ідея знову привернула увагу. І з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну є ознаки того, що колишня польсько-центрична концепція може стати реальністю, хоча й на інших умовах та підставах. Однак вона все ще матиме на меті забезпечити протидію імперіалізму, цього разу винятково зі Сходу. Власне, це те, про що ми говорили, те, що ідея постійно обговорювалася, але вона не йшла десь далі обговорення чи якихось там співпраць на практично на регіональному рівні, можна навіть так сказати. Про наш шлях до ось цього міжмор'я, про те, чи взагалі ось цей Балто-Чорноморський союз, він можливий, поговоримо з нашим гостем. Народний депутат України Ігор Гузь разом із нами на зв'язку. Ігоре, вітаю тебе і слава Україні. Слава Україні, живе Білорусь. Живе вічно. Ігоре, власне, ми говоримо зараз про ось це міжмор'я, про цей Балто-Чорноморський союз і згадали про це, знову ж таки, з початком повномасштабної війни, згадав це президент Польщі пан Дуда. У нас теж про цю ідею дуже довго говорили, дуже навколо неї ходили, обговорювали і так само і Міністерство закордонних справ під час повномасштабної війни України також говорили про необхідність створення такого союзу. Як ти зараз бачиш, чи ідуть вже певні напрацювання в цьому напрямку, і чи справді Україна зацікавлена ось у цьому союзі? Ну, на жаль, треба говорити відверто, що ці ідеї витають вже десятки років, але, на жаль, вони на такому громадському рівні, я би сказав. Тобто на рівні політологів, істориків, громадських активістів, можливо, окремих політиків, але не на державному рівні. Тобто розмови розмовами, але до якогось конкретного рішення, конкретних, ну так би мовити, дій по створенню якоїсь інституції, хоч би мінімальної, на превеликий жаль, не було. І я вважаю, що це великий мінус, тому що якщо говорити про інтерес нашої країни, України, то це тема дуже важлива, перспективна і
в цьому контексті між Балтійським і Чорним морем, власне, Україна мала би велику перспективу в такій співпраці. Тим більше сьогодні війна з Російською Федерацією, і нам тим більше вигідна, якби, комунікація з країнами, власне, від Балтії до Чорного моря. Тому потреба є, потенціал є, але, на жаль, як на мене, ініціатива повинна була би йти від України, як на мене, і від органів державної влади. В першу чергу це Міністерство закордонних справ, можливо, президент України Володимир Зеленський. Тобто, я думаю, що ще є можливість сьогодні це підняти на хороший рівень і переконати колег створити певну інституцію, таку, яка би могла би давати шлях розвитку цій ініціативі. Спадар Ігара, вось калі мы глядзім на ідэю супрацы народаў рэгіёну, то мне здаецца, ўсё ж такі ёсць пэўныя такія моманты, калі можна пабачыць намацальныя эфекты. Напрыклад, вось тая самая літоўская, украінска-польская брыгада імя Канстанціна Астроўскага, альбо сустрэчы міністраў замежных справаў у фармаце люблінскага трыкутніка. Зноў тут гаворым пра Літоўскую рэспубліку, Польшчу і Украіну. І вось у такім, скажам так, хаўрусе ідэяў мы бачым, што Беларусь застаецца па-за бортам. Беларусь трошкі як тэра інкогніта праз тое, што там пануе рэжым Лукашэнкі. На вашу думку, наколькі ўсё ж такі ўдзел будучай вольнай Беларусі у такога кшталту праектах альбо агулам, калі кажам пра міжмор'е, важныя? Калі я гляджу на мапу і гляджу на дарогу ад, напрыклад, той самай Клайпеды да Адэсы, то здаецца, што акурат праз Беларусь яна праходзіць. Вельмі люблю беларускую мову, вельмі прыгожая мова. Читаю по-беларуску, але няма практыкі размаўляць по-беларуску, таму буду по-украінску. Беларусь окупована на сьогоднішній день, я вважаю, і, на жаль, вести розмови з офіційною Білоруссю, з Лукашенком, з його владою не є можливим, це перше. Але після деокупації, в яку я особисто вірю, Білорусь, після звільнення від російського впливу, Білорусь буде, як на мене, повинна бути однією з ключових в цій ініціативі. Тому виключати ніхто не повинен, але зараз, на жаль, власне, можна говорити з білоруською опозицією, можна говорити з представниками Білорусі, наприклад, в Україні це полк Каліновського, як на мене, ось який воює на фронті, але, на жаль, не з державною владою в Білорусі. Ігоре, коли ми говоримо про те, що рано чи пізно Росія капітулює, хотілося, щоб це було раніше, падуть ось ці режими, але тим не менше усі політологи, усі експерти кажуть про те, що вже переформатування світу, воно вже розпочалося. Цей геополітичний розподіл, він буде виглядати зовсім інакше після перемоги України. І коли ми говоримо, що Росія, дай Боже, щоб швидше розпалася на різні держави, Росія буде тут одне, будуть Сполучені Штати, буде Євросоюз, і уявімо, і віримо, що буде ось цей Балто-Чорноморський союз з нашими країнами. От як ти вважаєш, чи Європі він буде вигідним, чи потрібним він буде Європі? Тому що до тебе вмикався Зенон Позняк, який, наприклад, сказав про те, що Євросоюз би не дуже хотів, щоб ось ми об'єдналися. Дивіться, Євросоюз, якщо ми говоримо про Брюссель, він може мати ту чи іншу точку зору з приводу регіональних ініціатив, і це нормально, але в нас є свій інтерес. Як ви знаєте, Польща, наприклад, попри те, що там є різні дискусії, вона завжди відстоювала свою позицію по багатьох питаннях. Тому я не бачу проблем в цьому контексті, що хтось буде конкретно заважати, ставити якісь палки в колеса. Може не підтримувати, але не заважати. Тут, мені здається, якщо бути абсолютно відвертими, буде більше питання лідерства в цьому контексті між Польщею і Україною, як такими найбільшими державами в цьому контексті. Ось. І тут у зв'язку з останніми подіями, які в Україні сприймаються дуже критично, дуже складно, це блокування кордону. Для нас під час війни це не тільки економічне питання, це питання виживання, це питання забезпечення нашого фронту і так далі. Звичайно, воно накладає свою таку відтинок дуже, я би сказав би відверто, негативний. Тому мені більше здається, що ці проблеми могли би бути ключовими, але не якісь питання з боку Брюсселю.
Разам з тым, вось, на вашу думку, ці ўвогуле можна пагадзіць міжмор'е, інтэрмарыум, балтыка-чарнаморскую супольнасць, як мы яе называем таксама, з еўрапейскім звязам? Мне здаецца, што, ну, вось маё такое прыватнае меркаванне, што тут можа не варта супрацьпастаўляць, што гэта могуць быць краіны еўрапейскага звязу, бо ведаем, што вось краіны Балтыі ўжо ў еўразвязе, Украіна імкнецца, І Польща таксама. Польша ўжо ў еўразвязе, таксама. То бок гэта ж не пытанне таго, што мы мусім выйсці, альбо краіны еўрапейскія мусяць выходзіць з еўразвязу, далучацца да міжмор'я. Толькі гаворка пра тое, што гэта можа быць такое аб'яднанне кшталту вышэградскай групы, нешта такога ўзроўню. Без сумніву, ніхто не буде ставити питання про вихід з Європейського Союзу. Ми ж, ви знаєте, хочемо вступити до Європейського Союзу. Це має бути окрема ініціатива тих країн, які сьогодні в Євросоюзі і поза Євросоюзом. Наприклад, це Молдова, Україна. Наразі, поки є проблеми з Білорусі в контексті внутрішньої такої окупації. Тому це не протиставлення абсолютно. Це можливість мати тіснішу консолідацію політичну, економічну, культурну в цьому регіоні. Тому ви правильно сказали, що Вишеградська група, вона працює, так би мовити, вона дає певні результати. Є політичні моменти різного характеру, але з року в рік чи від каденції певних там політичних сил в окремих країнах, бо це зрозуміло і закономірно. Тому жодного протиставлення, це можливість стати сильнішими в Євросоюзі. Тих країн, які є зараз, і які туди хочуть іти, і я сподіваюся, найближчим часом прийдуть, так як Україна. Угу. І хочу ще останнє задати запитання, поставити. Ось дивися, коли ми говоримо про ось цей інтермаріум і говоримо про лідерство в інтермаріумі, як ти вбачаєш, чи може Україна бути там справді лідером? Ну, будемо відвертими. Тут без порозуміння України і Польщі ця історія працювати не буде. Порозуміння, ну, не перетягування ковдри, тому що, ну, наприклад, економічно Польща сильніша, але з інших причин Україна має свої переваги, так би мовити. Тому це питання стоїть в площині порозуміння. Не, можливо, народів, в першу чергу, а політикуму, владців, так би мовити. І з нашого боку у нас немає жодних на сьогоднішній день якихось там питань, претензій до польської влади, до польського народу. Ми цінуємо підтримку під час війни і так далі. Тому, власне, вся історія перспективи цього інтермаріуму, міжмор'я, це порозуміння поміж Польщею і Україною. Якщо воно буде, якщо це буде паритетно, то, я думаю, не буде стояти питання, хто там буде ключовим лідером, хто там десь буде меншим лідером, тому що виграють в цьому контексті всі. Ну, але Україна, як на мене, найбільш зацікавлена в цій історії, як на мене, на сьогоднішній день. Це правда. Дякую дуже за те, що долучився до нашого ефіру. Ігор Гузь, народний депутат України, був разом із нами на зв'язку. Дякую таксама за гэты фрагмент беларускай мовы. Гэта таксама вельмі прыемна пачуць заўсёды нашу родную мову. Дякую вялікі, спадар Ігор. Вось у мяне толькі ёсць яшчэ прапанова. І Зенон Пазняк, і Ігор Гузь казалі пра тое, што вось Польшча і Украіна, ну, маюць канкурэнцыю пэўную за лідарства ў рэгіёне. У мяне ёсць такая прапанова, каб было, можа, менш такой канкурэнцыі. Няхай гэты цэнтр міжмор'я будзе ў Беларусі, у Менску, давайте спочатку розберемося з Лукашенко. Спочатку розберемося з Лукашенко. У нас ёсць прыклад, дарэчы, вось у еўрапейскім звязе таксама вырашылі, што сталіца будзе, напрыклад, там не ў Боне, калі гэта была сталіца заходняй Нямецчыны, там не ў Парыжы, а ў Брусэлі, то бок Бельгія краіна, якая меншая. В будь-якому випадку я вважаю, що сьогодні ми взяли інтермаріум не просто так. Сьогодні справді така певна це символічна тема. Тема об'єднання країн. Та поки що Білорусь в узурпації, в анексії, але ми йдемо до нашої перемоги і ми йдемо до перемоги разом. Сьогодні, хороші мої, останній випуск без візу. Я хочу подякувати вам за ці 2 роки вашої присутності з нами, за ці 2 роки, які ви нас підтримували, обговорювали, обзивали, часом сварили, але це все дуже цінно. Я дякую за ці 2 роки і тобі, Віта, звичайно, я дякую Валерію, з яким ми це все починали, тому що за ці 2 роки я і мої друзі, і мої знайомі, і наші глядачі з України справді глибше побачили, що відбувається в країні Білорусь, вірніше, знаєш, я хотіла сказати в Білорусі, але в країні, яку з нею зробив Лукашенко. І ось це розуміння, що там, глибше розуміння, має дати нам
надію на швидше примирення після того, звичайно, як ми знищимо ось цих узурпаторів та тиранів. Спадарства, я таксама сардэчна вам дзякую за тое, што вы нас глядзелі увесь гэты час. Я сапраўды ў свой час падхапіў эстафету ад Валера Руселіка, і вось тут з Тацянай таксама было вельмі цікава працаваць, таму што мы чулі розныя галасы з Украіны, яны былі часта вельмі крытычныя, такія нават з прэтэнзіяй да нас, але ведаеце, ну, гэты дыялог ён сапраўды вельмі патрэбны, і трэба, каб не было гэтых такіх ментальных межаў, тое, пра што мы сёння гаварылі, пра тое, пра што казаў, напрыклад, Зянон Пазняк, так, што ідэя вось гэтага міжмор'я мае перамагчы перадусім у галовах, і сапраўды мы вось людзі адной цывілізацыі, шмат у чым у гісторыі таксама мелі падобныя рэчы, аднак ёсць пэўнае цяпер, канешне ж, непаразуменне. Зразумела, чаму, абсалютна гэта зразумела, таму што ў Беларусі ёсць гэты рэжым Лукашэнкі, які знішчае ўсё беларускае і спецыяльна таксама страўлівае гэтыя нашыя народы рэгіёну. Так, але варто пам'ятати, що лише разом ми сильні. Я ще раз хочу подякувати за те, що ви дивилися. Дякую усій команді, яка випускала, яка стежила за тим, як ми з Вітовтом виглядаємо в кадрі, яка стежила за тим, щоб долучити вчасно гостя. Це все, ось ці всі 2 роки, це величезний шмат праці, величезний праці і любові. Дякуємо за те, що ви були разом із нами. Дякую вялікі. Слава Україні! Живе Білорусь!